Chrystus Pan w niebo wstępuje, niech się wierny lud raduje, na cześć Jego zawołajmy. Alleluja, alleluja, alleluja. Chóry niebian Go witają, cześć i chwałę Mu oddają. Wielce cieszą się anieli. Alleluja, alleluja, alleluja. Chrystus Pan wstąpił dnia tego do Królestwa Niebieskiego, równy w bóstwie Ojcu swemu. Alleluja, alleluja, alleluja. Miejsce nam gotuje w niebie, chcąc nas wszystkich mieć u siebie. Porównani z aniołami. Alleluja, alleluja, alleluja. Niechaj ustępuje trwoga, mamy Zbawiciela Boga. Szatan, grzech i śmierć zwalczona. Alleluja, alleluja, alleluja. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, Amen. Pan z wami. Z duchem Twoim. Мужы галілейскія, чаму стаіце, углядаючыся ў неба? Гэта Езус узяты ад вас у неба. Прыйдзе гэтаксама, як вы бачылі яго, узыходзячым на неба. Аллелуя. Гэтымі словамі святога Пісання пачынаем святую імшу, на якую збіраемся каля алтара Пана, каб урачыста святкаваць той момант, калі Езус Христус выканаў сваю місію, калі адкупіў увесь свет, паканаў смерць, грэх, шатана, і сёння на вачах сваіх выбраных вучняў адыходзіць на неба. У небаўшэсце Пана. Гэта момант, калі Езус Христус паказаў нам шлях, па якім мы можам ісці. Можам імкнуцца да нашай айчыны, якая ў небе, паказаў кірунак. З верай і надзеяй прадставім Пану Богу нашы просьбы, нашы інтэнцыі, удзячныя Богу Айцу за так вялікі дар свайго Сына, які адкупіў свет і разам ажывіў нашыя сэрцы, каб мы таксама імкнуліся да нашага Айца ў небе. А падчас імшы будзем маліцца за Анну Рашкевіч у 4-ю гадавіну смерці,
за Браніслава і Адвігу, Леокадію, выпрошваючы для іх ласку прабывання сярод збаўлёных у небе. А мы перапросім Пана Бога за нашыя правіны, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Нехай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Amen. Хвала, Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, а на земле супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе для великой воли Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, який береш на себе грехи свету, прими моление наше, який сядешь праворучица, змилуйся над нами, бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший, Иисус Христе, с Духом Святым у хвале Бога Отца. Амен. Молимся. Усемагутный Боже, у неба ўшэсце Твайго Сына, гэта ўзвышэнне чалавечай натуры. Прымі ад нас падзяку, якую мы, поўныя святой радасці, Табе узносім, з надзеяй, што як члены містычнага цела Хрыста злучымся з ім нашым галавою у вечнай славе, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Amen. Читання книги Дзеяў апостолаў. Першую кнігу я напісаў Тэафіле пра ўсё, што рабіў Езус і чаму вучыў ад пачатку аж да дня, у які ўзнёсся, даўшы праз Духа Святога загады апосталам, якіх выбраў, ды перад якімі з'явіўся жывым пасля сваёй мукі ў шматлікіх доказах. На працягу 40 дзён аб'яўляўся ім і казаў пра Божае валадарства. І калі разам ели, наказаў ім не адыходзіць з Єрусалема, але чакаць абяцанага Айцом, пра што вы чулі ад мяне. Ён хрысціў вадою, а вы будзеце агрышчаныя праз некалькі дзён Духам Святым. А сабраныя пыталіся ў яго: «Пане, ці не ў гэтым часе ты адбудуеш каралеўства Ізраэля?» Ён жа адказаў ім: «Не вам ведаць часы ці поры, якія Айцец прызначыў сваёй уладай. Але прымеце моц Святога Духа,
які на вас сыдзе, і будзеце маімі сведкамі ў Єрусалеме і ва ўсёй Юдэі, і ў Самарыі, і ажно да краю зямлі. І сказаўшы гэта, ён узнёсся на вачах іхніх, і воблака забрала яго з іхніх вачэй. І калі яны пільна узіраліся ў неба, як ён узыходзіў, вось два мужы сталі перад імі у белым адзенні і сказалі: «Мужы галілейскія, чаго стаіце і ўглядаецеся ў неба? Гэты Езус, узяты ад вас на неба, прыйдзе таксама, як вы бачылі яго, калі ён узыходзіў на неба». Гэта Слова Божае. Дякуем Пану Богу. Узнёсся Бог под радостные вокличи, узнёсся Бог под радостные вокличи. Усе народы пляскайте в долони, радостным голосом ускликайте Богу. Бог грозный, Пан найвышейший, великий владар над усей землей. Узнёсся Бог под радостные вокличи, узнёсся Бог под радостные вокличи. Пан при гуках трубы, спевайте Богу, спевайте, спевайте нашему владару, спевайте. Узнёсся Бог под радостные вокличи, бо владар усёй земли Бог, яму гимн заспевайте. Бог владарить над народами, Бог сядит на своим троне святым. Узнёсся Бог под радостные вокличи. Читання послання святого апостола Павла до Ефесців. Брати, Бог Пана нашого Єсуса Христа, а Отець слави, дав вам духа мудрості, відкриття у познанні Його і просвітлив вочі серця вашого, як ви ведали, у чим надія покликання Ягоного, якое багаття славної спадщини Ягоної для святих, і яка незмірна велич моці Ягоної у нас, веруючих праз дзеянні магутнай сілы Ягонай, якую Ён вывеў у Христе, калі ўваскрасіў Яго з мёртвых і пасадзіў праворуч сябе на нябёсах, вышэй за усялякае княжэнне, і ўладу, і сілу, і панаванне, і за усялякае імя, якое называюць не толькі ў гэтым веку, але і ў будучым. І ўсё пакрыў пад ногі Ягоныя і паставіў Яго пад над усім галавою касцёла, які ёсць целам Ягоным, паўнатою таго, хто напаўняе ўсё ва ўсім. Гэта Слова Божие. Дякуем Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Ідіть і навчайте всі народи, каже Пан, я з вами во всі дні, аж до скончення віку. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. Zakończenie Świętego Ewangelii powodle Luki. Хвала Тобі, Пане. U той час Jezus сказал своим учням: так написано
что Мессия повинен терпеть и воскреснуть на третий день з мертвых, и у ягоное имя повинно обвящаться покаяние для отпущения грехов усім народам, пачынаючы от Иерусалима. А вы сведки гэтага. И вось я пошлю до вас обяцанне Айца Майго, а вы заставайтеся ў городе, покуль не опранецеся у моц з вышыні. Потом вывел их аж до Бетании и, поднявши руки свои, благословил их. И коли благословлял их, развітаўся з ими и узнесся на небо. Яны поклонились ему и с великой радостью вернулись в Иерусалим и были увесь час у святыни и благословляли Бога. Гэта слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Присядьте, коли ласка, на хвилинку. Уміловане у Христі, Пано, брати і сестри, Єсус Христос, який був укрижований, який терпів усе гэтыя муки для нашего збавлення, гэта ж самы Єсус Христос з мертвых паўстаў. Вучні, якія 3 гады хадзілі з Єсусам, бачучы ягоныя цуды, слухаючы ягоную прамову, навуку, яны не маглі прыняць гэтай праўды. Яны бачылі укрыжаванага Єсуса, бачылі, як яго паклалі ў грабніцу. Усе планы, усе надзеі былі зруйнаваныя, а мы спадзяваліся на магутнасць, на моц, на вялікія пасады. А Єсус Христос припамінаў неаднойчы, што яго валадарства не з гэтай зямлі. Ён припамінаў, што ён ішоў на зямлю, каб споўніць волю Айца. А воляй Айца з'яўляецца тое, каб то, што ён даў Айцец яму, свайму сыну, нічога не згубіць, але каб уваскрасіць у апошні дзень. Воляй Айца была спаўнение любові, тую, якую полюбіў чалавецтва ад пачатку, полюбіў сваё стварэнне і у сыне выканаў сваё абяцанне, указаў сваю бясконцую любоў. Так полюбіў свет, што сына свайго адзінароднага даў, каб кожны, хто ў яго паверыць, меў жыццё вечнае. І вось Єсус з мертвых паўсталы 40 дзён указваецца сваім вучням, якія 3 гады хадзілі за ім. Вось я жывы, супакой вам. Пры кожным спатканню хацеў перадаць гэты супакой, які напаўняў іх сэрцы, каб потым маглі з моцай Божай абвяшчаць добрую навіну усяму свету. І вось сёння зноў спатыкаецца са сваімі вучнямі. Каля яго збіраюцца мужчыны, жанчыны, усе тыя, хто паверыў у яго. Ён ідзе ў кірунку Бетаніі. І вось у адным моманце ён затрымліваецца і узносіцца на неба, благаслаўляючы усіх тых, хто быў сабраны, хто быў побач яго. Благаслаўляе. Дае наказ: ідзіце на ўвесь свет і абвяшчайце добрую навіну.
абвяшчайце гэтую радасць, што Бог жыве ў сэрцах людзей, што я з вамі да сканчэння свету. Як чуем сёння ў Евангеліі, якая вялікая разніца паміж тым, як бачылі Езуса укрыжаванага, як яны са страху, боязі прабывалі ў вячэрніку, хаваліся перад пераследам, былі заламаныя, засмучаныя, згубілі ўсякую надзею, а сёння з радасцю вяртаюцца ў горад. З радасцю благаслаўляюць Бога і дзякуюць за тое, што яны атрымалі моц веры. Чым ёсць у небаўшэсце Хрыстапана? Калі хтосьці запытаецца нас, напэўна, зможам адказаць, што гэта яднанне Айца і Сына. Езус Христос выканаў сваю місію ад моманту уцелаўлення і да сённяшняй хвіліны. Ён стаў чалавекам, стаў адным з нас і жыў сярод нас. Перадаў нам сваю любоў, сваю міласэрнасць, пахіляўся над патрэбай і болю кожнага чалавека і напрыканцы свайго жыцця ахвяраваў самога сябе. Вось яна, бясконцая любоў Бога да чалавека. Ахвяраваў самога сябе, з мёртвых паўстаў і сёння ідзе туды, дзе да нас прыгатаванае ёсць месца. Аднойчы Езус сярод сваіх вучняў, калі прабываў, ён кажа: «Няхай не трывожыцца сэрца вашае. Верыце ў Бога і ўва мне верце. Я іду да Айца майго, дзе месца ёсць для кожнага з вас. Ведаеце кірунак, дзе я іду». Тамаш пытаецца: «Пане, не ведаем, куды ты ідзеш. Адкуль мы можам ведаць кірунак, дарогу?» Езус, гледзячы на Тамаша, на сваіх вучняў і праз вякі глядзіць на кожнага з нас, на мяне і на цябе. І хоча ўмацаваць нас у надзеі. Я – дарога, праўда і жыццё. Ніхто не прыходзіць да Айца інакш, як толькі праз мяне. Ён кірунак, ён праўда, ён жыццё, які дае нам гэтую моц і надзею, што мы таксама, якія будзем ісці разам з Хрыстусам і праз Хрыста, то прыйдзем да дому нашага Айца ў небе, там, дзе прыгатаванае месца. Аднойчы маленькая дзяўчынка за кожным разам пытала свайго тату: «Тата, а калі мы будзем у горадзе, а што ты мне купіш? А што ты мне дасі?» І гэта было кожны раз. Знерваваны тата не вытрымлівае, нават крыкнуў на сваю дачурку, кажа: «Я пастаянна чую толькі ад цябе: тата, купі мне гэта, тата, мне дай гэта. Няўжо ты думаеш, што бацькі павінны толькі табе нешта даваць? А што ты дасі нам? Што ты нам даеш?» А дзяўчынка, не задумываючыся, адказала: «А я даю любоў». Умілаваны ў Хрысце Пану, браты і сёстры, мы, можа, таксама у
наших малітвах, звяртаючыся да Бога, можа, таксама просім аб нечым, шмат аб якія рэчы. Шмат просьбаў заносім да нашага Айца Нябеснага: тата, дай тое, дай гэта. Але Ён няспынна дае нам сваю любоў. Ён атуляе нас сваёю ласкай, заўсёды прыбываючы сярод нас. Ён Айцец, які няспынна хоча аднаго, каб мы мелі жыццё. І гэтую любоў выразіў праз ахвяру свайго Сына, бо так палюбіў свет, так палюбіў людзей, што Сына свайго адзінароднага нам даў. А што даю я? А што я даю як падзяку за так вялікую ахвяру? Чаго ад мяне чакае Бог? Як я думаю? Адказ вельмі просты. Будьце міласерднымі, як Айцец ваш міласердны. Патрабуе той самай любові, якую можам адарыць тых, хто побач мяне, хто дарагі маяму сэрцу. Я магу выразіць сваю ўдзячнасць Богу праз тое, што магу адарыць словам, цяплом таго, хто патрабуе гэтага. Магу падзякаваць Богу праз тое, што магу прабачыць, што магу прыняць у сваё сэрца тое, што немагчыма. Умілаваныя ў Хрысце Пану браты і сёстры, сёння Езус, узыходзячы на неба, благаславіў сваім вучням, благаславіў усім тым, хто спадзяецца на Яго. Яны пакланіліся Яму з вялікай радасцю, вярнуліся ў Ярузалем і былі ўвесь час у святыні і благаслаўлялі Бога. Сёння, успамінаючы гэты дзень у небаўшэсця, Езус таксама благаслаўляе кожнаму з нас. А мы удзячныя за ягоны ўдзел у нашым жыцці, за тое, што Ён прабывае сярод нас да сканчэння вякоў. Выразім жа і нашу ўдзячнасць за тое, што можам сутыкаць Езуса ў Эўхарыстыі, у сакраментах, дзе Ён прабывае жывы і сапраўдны, дзе можам усім сэрцам адчуваць Яго блізкасць. Толькі няхай гэтая надзея заўсёды жыве ў нас, у нашым жыцці. А мы, ідучы за пакліканнем Езуса Хрыста, каб былі сведкамі Яго з мёртвых паўстання у небаўшэсця і каб імкнуліся асягнуць жыццё вечнае у валадарстве нябесным. Амен. Вызнаем нашую веру. Веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам. Укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца,
і зноў прыйдзе ў хвале, судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Вера ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі апостальскі касцёл. Вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю васкрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Аман. Праз Езуса Хрыста, які ўзышоў на неба і сядзіць праваруч Айца, з даверам прадставім Богу нашыя просьбы. Молімся за святы касцёл, каб мужна абвяшчаў Божую праўду і указваў свету вечныя каштоўнасці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за місіянераў, каб яны абвяшчалі Хрыстовае збаўленне ўсім народам. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за народы, якія перажываюць канфлікты, каб запанаваў у іх краінах доўгачасовы спакой. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто не разумее годнасці чалавечага цела, каб усвядомілі, што яно прызначана для ўдзелу ў жыцці вечным. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто прабывае далёка ад сваёй сям'і, каб лучыліся з роднымі праз малітву і ўдзел у сакраментах. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за памерлых нам блізкіх людзей нашаму сэрцу, асабліва за Анну Рашкевіч у 4-ту гадавіну смерці, за Браніслава, Ядвігу, Леакадію, каб абмытыя крывёю Хрыста Пана з радасцю ўвайшлі ў брамы неба. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб надзея на вечнае жыццё захвочвала нас да сумленнага выканання нашых штодзённых абавязкаў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, выслухай нашыя просьбы і ўчыні, каб мы праз справядлівае жыццё на зямлі дасягнулі вечнага жыцця з Хрыстом, у небаўшчасці якога сёння святкуем, які з табою жыве і валадарыць праз усе векі вечныя. Бог кліче усіх, алілюя, Бог кліче усіх, алілюя, будь Богу хвала, співає душа, алілюя, алілюя, будь Богу хвала, співає душа, алілюя. За им, аллилуйя, мы пойдем за им, аллилуйя, будь Богу хвала, спевает душа, аллилуйя, аллилуйя, будь Богу хвала, спевает душа, аллилуйя. Моліцеся, брати і сестри, каб мою вашу ахвяру прийняв Бог Отець Усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Ойче спрадвечний, покорно складаем Табе гэтую ахвяру во урачистость у небаўшчасця Твоего Сына. Дозволь просим, каб праз гэты святы обмен дараў мы узнесли наше сердце до неба, праз Христа Пана нашага. Амин. Пан з вами. И с Духом Твоим. Угору серцем. Узносим их до Пана. Подякуем Пану, Богу нашему. Годно это и справедливо.
Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усімагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Ён пасля свайго з мёртвых паўстання адкрыта з'явіўся перад усімі сваімі вучнямі і на іх вачах узышоў на неба, каб мы маглі удзельнічаць у яго боскім жыцці. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуюцца ў васкрасенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой расійны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом XIV, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзею на васкрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Молімся да Отца Небеснага, як нас навучыў Езус Христус. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы
отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить Его супокоем и едностью, яки живешь и владарыш на веки вечные. Аминь. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грахи свету, благословленая, покликаная на вечеру ягоною. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў да мяне, але скажи толькі слова, и будь оздоровлена душа моя. Наш Пан, хлеб небесный, меж нами живе, и Он сумным надею и радость дает, покорно сходить для нас на алтарь, каб стать нам поживой, дает себе удар, покорно сходить для нас на алтарь, каб стать нам поживой, дае себе удар. Наш Пан добрый пастырь, притулок слабым, дае литостиво у сердце своим, любовью святою лагодить нам боль, и сум разъясняе надеи святлом, любовью святою лагодить нам боль, и сум разъясняе надеи светлом. Наш Пан милосердный, и Он любит свой люд, промень с неба шле у долину покут, шляхи человеку, каб тут осветлять, у сердцах по небу тугу обуджать, шляхи человеку, каб тут осветлять, у сердцах по небу тугу обуджать.
Богородица свету, Ты прими наши спевы, молитвы, Божий Сыне. Христе, да Тебе руки взнесем свои, у знак пошаны хвалы и подяки. О, аллилуйя! Витай, Езу, Збавца свету, Ты прими наши спевы, молитвы, Божий Сыне. Христе, да Тебе руки взнесем свои, у знак пошаны хвалы и подяки. О, аллилуйя! Молимся. Усемогутный вечный Боже, Ты уже на земле даешь нам удел у небесных таямницах. Просим Тебе, наполни наше сердце тугою по небе, где наша человечая сутность, пробывая с Тобою в Христе Иисусе, яки живей володарец на веки вечные. Amen. Зараз виставімо святішого сакраменту і набоженства майове. О, найсвятейша Остия, веди нас до небесных брам, тревожать муцы нас ворожия, успоможи нас, дай силу нам, один в Тройце Бог святый, Тебе хвала во все веки. Коли закончится наш шлях земный, у володарства свое прими. Амен. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас, Христе, вислухай нас. Ойче з неба Божа, Сыне Откупитель свету Божа, змилуйся над нами. Духу Святый Божа, Святая Тройца, один и Божа, змилуйся над нами. Святая Мария, Святая Богородица, молися за нас. Святая Панна над паннами, Мати Христова, молися за нас. Мати Костела, Мати милосердности, молися за нас. Мати ласки Божией, Мати надеи, молися за нас. Мати пречистая, Мати беззаганная,
Панна наймудрейшая, молися за нас. Панна хвалы годная, Панна прославленная, молися за нас. Панна могутная, Панна ласкавая, молися за нас. Панна верная, люстра справедливости, молися за нас. Столица мудрости, причина нашей радости, молися за нас. Святыня духовная, святыня хвалебная, молися за нас. Святыня славная побожности, ружа мистычная, молися за нас. Вежа Давидова, вежа с кости слоновой, молися за нас. Золотый доме, ковчег заповету, молися за нас. Брама небесная, зорка ранешняя, молися за нас. Оздоровление хворых, притулок грешных, молися за нас. Сутешальница засмученных, успомога християнам, молися за нас. Королева анgelов, королева патриархов, молися за нас. Королева пророков, королева апостолов, молися за нас. Королева мучеников, королева веровызнавцев, молися за нас. Королева паннов, королева всех святых, молися за нас. Королева без греху першородного зачатая, королева в небо взятая, молися за нас. Королева ружанца святого, королева семьев, молися за нас. Королева супокою, королева Беларуси, молися за нас. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, даруй нам, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, выслухай нас, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Молися за нас, Святая Богородица. Остались мы годными обетованию Христовым. Молимся, просим Тебе, Пане Боже, дозволь нам, слугам Твоим, тешиться трывалым здоровьем души и тела, и прославное заступництво Найсвятейшей завсёды Панны Марии, май ласку вызволит нас от теперешнего смутку и одарит вечной радостью праз Христа Пана нашего. Амен. Твоей обороне
потребах, не погарджай моленнем нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас заўсёды, Панна хвалебная и благословленная. О Пани, о Пани, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. О Пани, о Пани, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, ты заступница наша. Гэты величный сакрамент ушануйма шчыра ўсе, траціць моц старое право, бо ўжо новы запавет, што нам разум не тлумачыць, святло веры прынясе. Богу вечнаму у Тройцы прославленне і хвала, і Айцу і Сыну разом, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад іх паходзіць, даўцу вечнага святла. Амен. Молимся. Пане Божа, мы з верой вызнаем, что Иисус Христос, які народился для нас, Девы Марии, и был замучены на крыжи, присутнічаю на святейшем сакраменте, дозволь нам черпать с этой боской крыницы плоды вечного збавления, праз Христа Пана нашего. Амен. Хай буде честь і хвала і прославлення Єсусу, честь і подяка вічна, хай буде вічна Єсусу, честь і хвала, хай буде честь і хвала і прославлення честь и подяка вечна, хай буде вечна Єсусу, честь і хвала, хай буде честь і хвала і прославлення Єсусу, честь і подяка вечна.
Wesel się królowo mila, bo ten, którego zrodziła, zmartwychwstał Pan nad panami. Módl się do Niego za nami. Alleluja, alleluja. Zmartwychwstał Pan nad panami. Módl się do Niego za nami. Alleluja, alleluja. Ciesz się i wesel się w niebie, proś Go za nami w potrzebie, byśmy się też tam dostali i na wiek wieków śpiewali. Alleluja, alleluja. Byśmy się też tam dostali i na wiek wieków śpiewali. Alleluja, alleluja. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony